У Гомеля на пераходзе под машину трапила жанчына-пешаход. ДТЗ отбылося учора ўвечары на вуліцы Мазурова на скрыжаванні каля гандлёвага центра. 35-гадовы вадзіцель авто «Шкода Фабія» паварочваў направа на дазваляльны сігнал светлафора, але не ўлічыў, што пераходзячым дарогу пешаходам таксама гарэў зялёны. У выніку збіў 54-гадовую жанчыну. Пацярпелая шпіталізавана, праводзіцца праверка.